Відеаблогер з Віцебска представила Беларусь на конкурсе «Миссис Мама YouTube 2015». Ее соперницами были 10 молодых мать из России, Украины, Англии, США, Таиланда и Индонезии. Адзіная прадстаўніца Беларусі Алена Федзюкович атрымала тытул «Развіваючая мама», а яшчэ журы конкурсу назвала яе чароўнай матуляй. С сям'ёй відеаблогеру Федзюковича пазнаёмілася Юлия Устинова. Привет! Привет! Сегодня у нас очередной урок по лепке. Мы будем делать фрукты и овощи. И сразу делать из них салат и готовить разные блюда. На прасторах сусветнай павуціны іх ведаюць як супербацькоў. А пачалася гэта гісторыя з нараджэння маленькай Катюшы. Маладая мама Алена шукала ў інтэрнэце адказ на пытанне, што неабходна ўзяць з сабой у раддом, а потым вырашыла падзяліцца практычнымі парадамі з такімі ж пачынаючымі бацькамі. Відэапарада стала надзвычай запатрабаванай, і тады Федзюковічы сталі дзяліцца сваім досведам. Подкидывает нам темы ребенок сам, во-первых. Во-вторых, мы видим, вот с чем-то сталкиваемся, мы это тоже можем снять легко. И плюс еще, естественно, люди нам задают какие-то вопросы, и, соответственно, мы делаем выводы, что этот человек интересует, он просит что-то снять, и мы тоже это снимаем, стараемся по тем темам, что людям интересно. Алена по профессии бухгалтер, Максим – инженер. Знайсці адказы на шматлікія дзіцячыя пытанні дапамагаюць кнігі, часопісы, той же інтэрнэт. Бацькі-блогеры скрупулёзна сістэматызуюць інфармацыю і ўжо ўласным вопытам шчодра дзеляцца з усімі, хто пажадае. А іх нямала. Відэаролікі супербацькоў штодзень праглядаюць тысячы карыстальнікаў інтэрнэта, больш чым са 120 краін свету. Заўважылі і адзначылі віцебскую сям'ю блогераў арганізатары конкурсу «Миссис Мама YouTube 2015». Журы зорных матуль якога узначальвае актрыса і тэлевядучая Эвеліна Блёданс. Суддзі ацэньвалі афармленне канала, яго інфарматыўнасць, стыль падачы матэрыялу, актыўнасць гледачоў. Итак, в номинации «Развивающая мама» победу одержала мамочка из Беларуси Елена Федзюкович. Поздравляем, очаровательная мама. Катюша! Катюша опять? Мы выиграли! Разам з чароўнай развіваючай мамай і татам тытулу радуецца і Катюша. Хедлайнеру відэаблога «Супербацькі» на днях споўніцца 2 гады. Амаль з нараджэння дзяўчынка ў эфіры. Кожны дзень натхняе дарослых на сумесную творчасць. У нас еще 4 канала, кроме этого. Это развивающее видео детской ТВ, Катистар, канал нашей доченьки, и канал «Полезные советы», канал обо всем, и мой любимый канал «Вкусное блюдо», на котором я готовлю. Відэасюжэты сям'я Федзюковічаў здымае кожны тыдзень. Новыя тэмы на кожным кроку. Сумеснае хобі збліжае сям'ю, дае магчымасць сябраваць са мноствам людзей з усяго свету. Юлія Устинова, Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск.